вернемся до Юрки. От Юрки с фронта проходили листы. Листы полные оптимизма и бадьорости. Вось один из них. Дорогая мама, пишу вам у Ташкент другое письмо. Сегодня с великой радостью атрымаў паштоўку от Михася. Пакуль атрымаеце гэтае письмо, я думаю, что вы добра уладкуецеся на новом месте. У першым письме вам писал про то, что трапіў новую для мяне часть. Мама, напиши, як твое здоровье, бацькі, Даніка и Михася, як вы уладкаваліся на новом месте, кто у Ташкенте з наших знайомых. Цяжка, правда, мяняць умовы клімату і жыцця і выязджаць з роднага месца. Але я упэўнены, што хутка разаб'ём пракляты фашызм, і вы зможаце вярнуцца на месца. Тое, што ў нас згарэла, гэта глупства. Вайна закончыцца, і хутка прыдбаем усё неабходнае. Асабіста я адчуваю сябе выдатна. За час вайны, як не дзіўна, значна паправіўся. Вось такі ліст ён пісаў да маці. Канешне, гэта было блізкае сэрцу, яна была вельмі рада атрымаць такі ліст. Апошні ліст ад Юркі прыйшоў 30 верасня 41 года. З гэтага часу ніякіх звестак пра сына бацькі не мелі, што вострым болем адгукнулася і ў сэрцы Якуба Коласа, і ў сэрцы Марыі Дмітровны Міцкевіч. І калі Якуб Колас меў магчымасць звярнуцца да сына па рэспубліканскім радыё, ён гэта зрабіў. Зрабіў гэта ён 28 снежня 42 года. Аднак Юрка так і не адгукнуўся. Пасля вайны, калі Якуб Колас прыехаў ужо сюды ў вызвалены Мінск, у сталіцу Беларусі, на сядзібе каля дома паэта, Якуб Колас на сядзібе каля свайго дома ён вырашыў пасадзіць некалькі дрэў у гонар сваёй сям'і. Даніла Міцкевіч успамінаў: красавік 45-го года, вызвалены Мінск, наша дарагая, гераічная, шматпакутная сталіца. На сядзібе, дзе мы асталяваліся пасля вызвалення Мінска, бацька садзіць сімвалічную групу дрэваў, бярозу і 3 дубы. Бяроза ў гонар маці, дубы, як бы сам Колас і мы, яго сыны, Даніла і Міхась. Пераможна закончылася вайна, прайшло яшчэ 2 гады. Стала ясна, што наш Юрка ніколі не вернецца да нас. Тады бацька і Міхась пайшлі ў батанічны сад, прынеслі невялікі дубок і беражліва, любоўна пасадзілі яго на сядзібе. Гэта у памяць Юркі. Сын Юры з'яўляецца прататыпам некаторых твораў Якуба Коласа, напрыклад, героем апавядання «Туды на нём». Узгадваецца ў паэме «Міхасёвы прыгоды пад уласнымі імёмі». Сыну Юры паэт прысвяціў шчымлівыя радкі паэмы «Рыбакова хата», а таксама вершы на ваенную тэматыку. Але і сучасныя паэты звярнуліся да трагічнага лёсу Юрыя Міцкевіча. Паэму «Апалены золак», вяртанне Юркі Міцкевіча напісаў наш сучасны беларускі паэт Мікола Мятліцкі. Мікола Михайлович, калі ласка, вам слово. Войны суровой канонада, морозный 41 год. Имкне фашистская армада нах Остон, спешно на усход. Дымятся свежие воронки, трымчит на ветре чернотроп. Тепло, родимые сторонки, на стюжах выстылый окоп. А снежень снежить, жухнут травы, подпульхнет насыпом на узбоч. Хлопец на бруствере рущавый глядить блакитом юных оч. И никне сердце в горкой скруще, и светлом княже тя порыв. Мне снятся сны об Белоруссии, так дядька Янка говорит. И он помнит час той светлый весни, и родный дом у шатах крон, и голос батьковой песни, что шле сдаля войне проклен. Одна завеял дались вища, и неведомо юнаку заместо хаты попелища и шибеница на суку. Войны драпежно стятый голос, и дых смяротно огнявы. В эфире сумно тужить колос, сын адгукніся, ці жывы? Ды учора ён, баі забіты, сніць сны аб роднай старане. На бацькаў кліч ідзе з нябыту напроці смерці і вайне. І чуе голас сынаў, праз поўны смутку скрутны час. На поле смерти я
не згінуў, душой між зімы не згас, сябрамі паўшымі ў хаўрусе, у шматгалоссе дружных моў мне сняцца сны аб Беларусі. Я крочу з наступам дамоў, застаўся ў снезе дзесь пад држэвам крывёй акроплены акоп. Там ветер вые немым спевам, вясной вада цячэ ўзахлёб, і гарцвет на дзікім полі устаў, падпёршы небасхіл. Там у сырым, прамёрзлым доле моя магіла між магіл. У ёй нязрушна трэюць косці, над ёй сняжынка мураша, ды смерть неуклюда хай зайздросціць. Жыве міжзор моя душа, і жыць міжзорак вечна мусіць, ёй чуць жывы святла пар прыліў. Ёй сняцца сны аб Беларусі, як дзядзька Янка гаварыў. Яна пяе на небнай ліры, прад ёй палае зорак раць. Яна свае 24 усё ж не хоча дагараць. Ні трак раз'юшанага танка, што на Сыпчак сыры паўзе. Ёй бачны рэчка Балачанка і бор у ранішняй смузе. І груд устянскі, 3 гваздзікі у цёплай матчынай рыбцэ. І над ракой ажыннік дзікі і плёскат рыбін у рацэ. Ні смертны пошчак кулямёта, ні хіжы тыгр, што рушыць вунь. Ёй бачна ранішняя цнота яшчэ не кранутых прыгажунь. Шумлю жывунь, як метным дрэвам, вятрам раз'юшаным назло. О, колькі нас тады пад ржэвам зімой марознай полягло. Наш скрушны лёс да полю горкі, мы не хацелі паміраць. Над вами ранішнія зоркі вачамі нашымі гараць. Ідём па гэтым зорным крузе, што ў небе Господ сатварыў. Нам сняцца сны аб Беларусі, як дзядзька Янка гаварыў. І наш паход няспынны, чынны, на зор зіхотнае святло, на зор зіхотным святле мы дойдзем веру да айчыны, дзе гортня чарка на стале, не спакарыўшись цела змогай, удар прыняўшы гнявы, мы дойдзем з юнай перамогай, што вырастала на крыві і будзе шчасце ў новай хаце, зіхцець, як кропелька святла. Са мною прыйдзе бацька маці, яна сустрэць мяне прыйшла. Ты дужыш аб сваёй Марусі, двойную страту перажыў. Нам сняцца сны аб Беларусі, як дзядзька Янка гаварыў. Дарагія сябры, сёння, калі мы на ўвесь свет аб'явілі аб генацыднай памяці нашага народа, яшчэ раз такой хвалюючай, балеснай хвіляю душы думаецца пра тое, сколькі неспраўджаных мар, надзей, спадзяванняў у юных лёсах засталося навечна неспраўджанымі. Я пісаў гэтую паэму за адзін прысест. 17 верасня 2010 года над рэчкай Віляй сеў пад вечар, закончыў раніцай, зара займалася у акне, як бы ўсё роўна сама назва «Апалены золак», на завяршэнне апошняй кропкай прыйшла мне вельмі дарагое імя Юрыя Міцкевіча. Я быў і на тым грудку, дзе ён у маленстве разам з матуляй Марыяй Дмітрыевнай рваў гэтыя гваздзікі. І гэты лусцянскі груд кожны беларускі школьнік ведае па цудоўных радках Якуба Коласа, прысвечаны гэтым мясцінам. Мне вельмі імпанавала тое, што пасля заканчэння
геаграфічнага факультэта Юра марыў працаваць на Палешчы, у маім Хойнскім раёне, дзе ён пабываў некалі на паляванні. І паколькі я выйшаў з гэтага краю, а яму не ўдалося там прадоўжыць свой лёс, і працоўны, і жыццёвы, я быў абавязаны напісаць гэтыя радкі. Мне вельмі прыемна адзначыць і той факт, што Михась Константинович напісаў свой ліст наўздагон, таксама прасякнуўшыся такой глыбінёй успамінаў і такім хваляваннем. І гэты твор быў надрукаваны ў часопісе «Полымя», дзе я па тым часе быў галоўным рэдактарам. Мы з Михасем Константиновичем ішлі аднойчы нашым сягоння знакамітым мірным, ціхім паркам Горкага. Ён стаяў і паказваў, дзе стаяла хата, з якой давялося рушыць у выгнанне, адкуль крывавая дарога вайны прывяла аж у Ташкент, сям'ю Якуба Коласа, і дзе 24 чэрвеня 41 года быў апошні абдымак маці і сына, які рушыў на фронт Юрыя і Марыі Дмітровны. І ўжо тады мне падумалася, што вось ёсць гэты святы кавалачак зямлі. Уже сёння гэта тэрыторыя парка, гэта ўжо не завулак, але ён ёсць гэты кавалачак зямлі, дзе вось гэты апошні абдымак маці і сына. Мне так хочацца, каб праз час спраўдзілася вот гэта моя мара, каб у бронзе, як мемарыяльны знак, стаяла Марыя Дмітровна, гледзячы ў вочы свайму юнаму сыну. На заходзе у вечнасць і яго, і яе, разумееце, не вярнуліся у гэты горад пасля вайны. А мы павінны памятаць. Я думаю, гэта некалі спраўдзіцца. Юра юны, яму заўсёды будзе 24, яму ўжо 104. Хто, гледзячы на гэтае аблічча, скажа гэта ўсё, што ўзрост менавіта такі. У юных ёсць перавага, у іх няма старасці, і я думаю, ён яшчэ сустрэнецца на нашай зямлі з многімі сваімі равеснікамі у будучых пакаленняў і скажа ім сваю мужную споведь пра свой уласны лёс, пра сваю мужнасць і пра той подзвіг, які і ён здзейсніў на шырокім полі вайны ў імя будучага жыцця. Дзякуй. Дякую, Микола Михайлович, за такі цёплыя словы, за верш. Сапраўды, вельмі шмат часу прайшло з тых страшных падзей вайны, але многія людзі і цяпер працягваюць шукаць звесткі аб сваіх родных блізкіх, якія загінулі ці зніклі без вестак, як Юрый Міцкевіч, і немалую ролю у гэтым аднаўленні інфармацыі удзельніках баявых дзеянняў перадусім грае пошукавая дзейнасць розных арганізацый. Мне бы хацелася перадаць слова вучонаму сакратару музея, старшыню Беларускага добраахвотнага таварыства аховы помніку Астаповичу Антону Владимировичу. Калі ласка, вам слово. Хацелася б сказаць, што сапраўды вельмі шмат працы па увекавечванню, па даставанню з нібыта імёнаў людзей, якія прапалі без вестак, якія загінулі на вайне, робяць шматлікія грамадскія аб'яднанні. В тым ліку вялікую працу выконвае пошуковая секцыя Беларускага добраахвотнага таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры, якая была заснавана в 2009 годзе. І я вельмі шчаслівы, што ў свой час даўным-даўно мяне лёс свёў з Сергеем Івановичем Беспанскім. Ад яго і ад яго калег па Магілёўскаму военно-пошуковаму клубу «Вікру» я сам захапіўся вось гэтым накірункам дзейнасці, вайсковым пошукам. Па магчымасці я асабіста стараюся прымаць удзел у вахтах памяці. Гэта менавіта ў пошукавых экспедыцыях, якія ладзяць
громадские объединения под контролем и сумесно с 52-м особным пошуковым батальоном, бо сапраўды мы супрацоўнічаем вельмі плотна з управленнем Міністэрства обороны по увековечиванию памяти ахвяр войнаў и оборонцаў Айчыны. Мы с 52-м батальоном тесно супрацоўнічаем. И просто-напросто пошукавікі сапраўды шмат працуюць. Гэтая праца вельмі часто застаецца незаўважанай, але ж праца робіцца карысна. І вот скарыстаўшыся момантам, скарыстаўшыся, што у нас выстава прысвечана і Юрку Міцкевічу, і 80-годдзю са дня пачатку Великай Айчыннай вайны, мне хацелася б зрабіць одну такую рэч. Вот літаральна пазаўчора ўвечары ў Магілёве мне выпаў гонар узнагароджваць магілёўскіх пашуковікоў Сергея Ивановича Беспанскага, Андрея Карпука, Петра Хаванскага дыпломамі таварыства аховы помнікаў за пошуковую працу. А зараз мне хацелася б узнагародзіць Снітко Александра Михайловича за самоотданную шматгадовую пошуковую працу по увековечиванию памяти оборонцев Айчыны и ахвяр войны от імя Белорусского добраахвотнага таварыства аховы помнікаў гісторыкаў. Дякую, Александр, товариство аховы помнікаў. И я хочу сказать, что военно-пошуковая секция нашего громадского объединения вот уже амаль целый месяц занимается вот такой вот акцией доброчинной, вельми корыстной, под назвой «Войсковая реликвия». И мне хотелось передать зараз слово кіраўніку военно-пошуковой секции нашего объединения Сергею Ивановичу Беспанскому. У нас сёння своеасаблівая памінальная імпрэза у вобразе Юркі Міцкевіча, аднаго з мільёнаў байцоў, якія згарэлі ў віхуры тых падзей. 80 год, якіх мы, напэўна, і адзначаем. Мільёны прапалі без вестак, мільёны загінулі, дабываўшы нам перамогу. И амаль ужо 75 год проводится пошуковая праца. Амаль штогод хлопцы вяртаюцца з той вайны. І нават у гэтым сезоне і ў Беларусі ад Беластока да Смаленска па гэтых шляхах ваенных падымаюць падчас пошуковых вахт забітых, невернутых з войны, вертаются з России на Беларусь, вертаются з Украины. Украинцы и россияне, которые загинули тут, вертаются до себе домой. Очень докладно ведомо, что буквально на минулом тыдні падчас пошуковой экспедиции на Днепры под Жлобином знайшлі парэшткі солдата з Самары Михаила Лагівінова. Ён загинув, був призваний так само у червні 41-го года і загинув з Самари, загинув у липені 41-го на Дніпрі під Жлобином. Знайшли його, персоніфікували менавіта по листу, який з ним був, який там написав лист на родзіму, і там були всі його дадзені. Тому цей солдат вернеться до себе в Россию на Волгу. Будем иметь надею, что и Юрка Міцкевич колись вернется у нас, до нас сюда, на Беларусь, бо пошуковая праца ведется. А еще одним накерунком, помимо того, что мы поднимаем парижских солдат, в этом году стала такая акция, это военный раритет, военная реликвия. Мы вернулись до усіх небояких людей, тим, що коли є можливість, коли у вас є у колекції, ви знайшли випадково узнагароди часов Другої світової війни, і треба їх у своїх колекціях заховувати. Це не просто кругляшок сребра, це пам'ять, сімейна пам'ять, пам'ять народна, треба вернути їх родичам, як вони вже вирішили, ті покинути собі, ті поповнити музейный фонд Республики Беларусь. И коли была выпадковая першая медаль за червоные зорки, орден,
быў наш земляк з Дрыбінскага района, адгукнуліся і дзякуючы вось намаганням Алеся Снітко, расійскіх пашукавікоў архіва Цэнтральнага архіва Міністэрства абароны Расійскай Федэрацыі. Гэты ордэн знайшоў свайго уладальніка ажно ў Казахстане. Ён жывы 96 год. І праз амбасаду казахскую перадалі туды, і баец яшчэ ветэран атрымаў сваю ўзнагароду, якую ён проста страціў. Гэта страчаныя ўзнагароды, якія проста згубіліся. Давалася вушка, ці можа так, шпілілася. Яны прылежалі ў зямлі, і зараз зямля беларуская пачала вяртаць. 9 траўня гэта была першая, калі мы такі кліч кінулі, і вось сёння у нас 11-е вяртанне такой узнагароды. Медаль за отвагу, земляк наш Велент Владимир Иванович, таксама страчаная пад Ждановічам, ён там жыў. І пашукавікі, Роман знайшоў выпадкова, звярнуўся да нас, шукалі з сакавіка мы родзічаў, як не дзіўна знайшлі. Калега, бібліятэкар, намеснік дырэктара нацыянальнай бібліятэкі, як не дзіўна, ён з'яўляецца уначальным племяннікам гэтага чалавека. Ефрейтар Велент Владимир Иванович адваяваў, шафёр автобата, атрымаў эту узнагароду, медаль за отвагу. Я буду рады, што 11-я узнагарода вернецца нарэшце ў сям'ю, а увогуле на сённяшні дзень у военно-пашуковай секцыі займаецца персаніфікацыяй яшчэ 25 узнагарод. Дзякуй беларусам за эту памяць. Калі ласка, Роман, перадайце, калі ласка, гэта находчык. Выйдзеце сюды. Олесь, калі ласка. Пожалуйста. Супер. Некалькі слоў могу сказаць. Тут з асабістага у мяне так склалася, што адносна нядаўна, дзякуючы таму ж інфармацыйнаму рэсурсу «Памяць народа», расійскія архівы шмат цяпер актыўна публікуюць дакументы. Я знайшоў дакументы на ўзнагароджанне свайго дзеда. Ён быў у свой час таксама ўдзельнікам Вялікай Адчыннай вайны, быў узнагароджаны